Нас падару павлу няма ніводнага прадмета гардеробу беларускай вытворчасці як і шматлікі іншыя нашыя суайчыннікі павелла дае перавагу набыванню небе беларускарусга тут і пытанні якасці надта высокія кошты але з 19 лютага прадаваць айчынныя тавары стала магчыма за кошты з улікам канюнктуры рынку і ніжэй за саек кошт на ўвесь рынок гэта праўда хутчэй за ўсё не паўплывае многія фірмы западныя производдзіцыілі у них есть паліка фіксаванынай ценыны для разных рэгіённых паетту поэтому у Я не думаю что сніжение цен скажем на мебель нашу беларускую сильно палияет на сніжень нацны в принципе западных пра производй праблема ў тым што у шматлікіх беларускіх прадпрыемстваў на складах назбіраліся аграмадныя запасы прадукцыі на нядаўній нарадзе прэм'ер-міхаил мясснікович зазначыў што для ўтрымання нішаў на рынку трэба сбываць прадукцыю нават са стратаами лепш продаваць стан на чым не продаваць зусім логіка простая Гэта так, абсолютно нормальная там практыка для любога прыватнага вытворца, які зацікаўлены ў тым, каб прадаваць прадукцыю і для таго, каб быў абародны капітал. Ну вось у нас жа проста іншая структура эканомікі і дзеля таго, каб дазволіць нейкі нармалёвыя для прыватніка, стратэгічныя і тактычныя рэшчы трэба ісці да там Машны прэзіэнта, каб ён гэта даззволяў. У любым выпадку, як зазначаюць адмыслоўцы і рашэнне ўраду толькі тактычна. стратэгічнае яно нічога не вырашае, бо безкарэннага структурнага рэфармавання эканомікі, сітуацыя ўвесь час будзе паўтарацца. Калі на прадпрыемстве ёсць адзін від прадукцыі, які трэба прадаць праблема будзе вырашаная. Але калі кампанія стала займаецца вытворчасцю неканкурентаздольнай прадукцыі, то новы закон ёй не дапаможа. Відавочна, што товары, якія так карыстаюцца попытам, няма патрэбы прадаваць ніжэй себе кошту. Таму не варта чакаць, што ваше ўлюбёнае беларускае адзенне значна патаннее. У найбольшай ступені новаўвядзення датычыць буйных прадпрыемстваў, машынабудаўнічых, нарыклад. Гэтыя прадпрыемствы працуюць пераважна на экспорт і апошнім часам даволі высокія кошты на іх прадукцыю спалучаюцца з паддзеннем расійскага рубля і эканамічнымі праблемамі ўсіх суседзяў Беларусій атрымліваецца што аб'ём экспарту апошнія некалькі гадоў паступова пааў і няма падставаў чакаць што сёлета ён павысіцца калі ў 2011 годзе мы экспартавалі тавараў і паслугаў прыкладна на 47 мільярдаў доларраў то ў 2012 на 44 а летась усяго на 37 мільярдаў знізіць кошты затое павялічыць аб'ёмы продажаў досыць тыповы рынкавы крок адмыслоўцы зазначаюць, што ў доўгатэрміновай перспектыве ад гэтага кроку лепш нам не стане. Так прадпрыемы атрымаюць пэўныя абаротныя сродкі, але сродкаў будзе менш, чым патрэбна на тое, каб зноку вырабіць з той жа аб'ём прадукцыі. Так што новае ўвядзенне дапаможа пратрымацца год другі, але надалей патрэбныя больш сур'ёзныя смены в эканоміцы. Мы назіраем вельмі сур'ёзную стагнацыю эканомікі як у Расіі, так і ў Еўропі. і нават беларускія зніжкі могуць не выправіць гэтую сітуацыю, Наадварот, загнаць у страты беларускія прадпрыемствы. яны канчаткова згубяць абаротныя сродкі і, і будуць выстаўлены на продажы як банкрупе. Араммя таго, прадпрыемствы, якія не могуць забяспечыць актуальй рэнтабельнасці, мусяць атрымаць дазвол на рэазацыю прадукцыі ніжэй за саек кошт ад вышэйшых арганізацыяў міністэрстваў і ведомстваў. І не факт, што ва ўсіх выпадках ім дазволяць прадаваць прадукцыю за заніжаныя кошты. Але новы закон яшчэ адзін крок у бок рынкавай эканомікі, якая можа стаць прыбытковую для кожнага беларуса.